Супрацоўнікі Уваровіцкага гарадскога дома культуры, а разам з тым галоўныя артысты святочнага абрада каляды наводзяць апошнія штрыхі ў стварэнні сваіх сцэнічных вобразаў. Пераапранаюцца, размалёўваюць твары і выкарыстоўваюць маскі. Затым яны адпраўляюцца ў традыцыйныя ўрачыстыя шэсці да мясцовых жыхароў. За старажытных часоў каляды былі адным з самых радасных святаў. Гэтая тэндэнцыя захоўваецца і сёння. Гурт рухаецца весела з песнямі, танцамі і жартамі. У гарадскім пасёлку Уваровічы Будакашалёўскага раёна абрад каляды штогод праводзяць у стары Новы год маштабна і відовішна. За час свайго існавання ён не змяніўся, захаваўшы традыцыі папярэдніх пакаленняў. Галоўны дзеючы персанаж – каза, як сімвал пладавітасці і дабрабыту. Да таго ж лічыцца, што гэтая жывёла адганяе нячыстую сілу. З жывой казой хадзіць нязручна, таму яе ролю звычайна выконвае перапрануты чалавек. Калядоўшчыкаў гаспадары дома заўсёды сустракаюць гасцінна. Гэта залог таго, што ў будучы год будзе ўдалым. Прымаюць іх з вялікай радасцю і шчодра адорваюць рознымі пачастункамі. Дзверы ўжо на шчодры нікогда не закрываюцца. Всім гасцям рады. Стараемся, чым можам падзяліцца са шчадроўшчыкамі. Пірагі надо, тут надо канфеты. Тут надо печенье, тут надо орехи. Это все традиционные шчодры. У гостях калядоўшчыкі долго не затрымліваюцца. Программа свята складена таким чином, каб здзівіць, развеселіць, але ни у якім разе не змарыць гаспадароў. Визит калядоўшчыкаў заўсёды завершается аднолькава словами падзякі и выключна добрыми пожаданнями. Живи у роскоши, маю сяго даволі, а бяды ніколі. Старый год кончаем, Новый, да правядзення святочнага абрада каляды далучаецца і падрастаючае пакаленне. У мясцовай школе дзецям наглядна паказваюць, з якімі песнямі, танцамі і жартамі трэба, як кажуць у народзе, шчадраваць. Падобныя майстар-класы заўсёды ладзяцца ў атмасферы вясёлага і добрага настрою. А ім тоже интересно это, потому что они вспоминают, как они маленькие ходили, калядавалі, какие песні пелі. Ім сейчас интересно пройти уже повзрослее, уже с новыми песнями і показаць себя, какие они. У цэлым пытанню адраджэння і захавання народных традыцый на Будакашалёўскай зямлі надаецца вялікая ўвага. З гэтай мэтай тут на працягу года ладзяцца шматлікія тэматычныя мерапрыемствы і акцыі. У гарадскім пасёлку Уваровічы найбольш жывым і масавым лічыцца менавіта абрад каляды, бо ў ім заўсёды з вялікай цікавасцю прымае ўдзел усё большая колькасць дзяцей і дарослых. А гэта значыць, што пра векавыя традыцыі сваіх продкаў абавязкова даведаюцца і наступныя пакаленні. На тэрыторыі раёна праводзіцца агромная работа по сохранению обрядов и традиций. Вот и у нас в городском поселке Уваровичи проводится праздник Калядки. В организации праздника принимают участие все учреждения организации, расположенные на территории сельсовета. Но самыми главными являются отдел культуры и учреждения образования. Ну и, конечно же, население, которое с нетерпением ждет проведения данного праздника, и двери их всегда открыты для шчодрыкаў. Вероника Ворошилина, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель» с Будакашалёўскага района.